Добрый день. 10 снежня міжнародны дзень правоў чалавека. Як яны выконваюцца ў Беларусі? Хто можа змяніць сітуацыю да лепшага? І якое палітычнае надвор'е ў краіне, адліга ці замаразкі? Гэта мы абмярковаем з калегамі ў праскай студыі Сергей Навумчык і Юрый Дракахруст, на відэасувязі з Менску Олег Груздзіловіч. Таксама ў сённяшняй праграме. Голас народу. Наколькі ў Беларусі выконваюцца правы чалавека? А пытанне ў Менску. Есть ситуации, в которых не выконываются. Разные ситуации есть. Голас палітыка. Андрей Дмітрыў і Мікола Статкевіч. Ці адбываецца ў Беларусі лібералізацыя? Безумоўна, найперш, калі мы кажам пра эканамічную лібералізацыю, я б сказаў, ёсць спроба лібералізацыі. Дурным радасць. Хто хоча напалох ад страха вялікага ўбачыць гэту лібералізацыю, ён убачыцца. Бібліятэка свабоды. Кнігі, якія мы прапануем. Напісанае застаецца. Лепшай кнігі пра нобелеўскі шлях Святланы няма. І першае пытанне ў Менск Олегу Груздзіловічу. Олег, вот адна з галоўных падзей апошніх дзён – спыненне крымінальнай справы Белага легіёну. Я нагадаю, што ў 2011 годзе па справе плошчы дзесяткі людзей атрымалі рэальныя крымінальныя тэрміны і трапілі за краты. Мікола Статкевіч правёў за кратамі амаль 5 гадоў. А цяпер, была справа і знікла. Ці рэжым стаў больш мягкім, як бы вы сказалі? Не, я бы не сказал, что режим стал больше мягким. Просто справа Белого легиона показывает, что у режима застаются тыя самыя інструменты. Так? Вось эта справа ж выразна пачалася перад 25 сакавіка, і яна была выкарыстана рэжымам для того, каб збіць хвалю пратэстаў, каб не дазволіць людзям сабрацца, зрабіць такую масавую акцыю, якая б выразна паказала моц дэмакратычных памкненняў беларусаў. Это ўдалося фактычна ўладам, але калі эта мэта была дасягнута, то яе пачалі вельмі хутка сліваць эту справу. Мы памятаем, што яе праз месяц КДБ перадаў следчы камітэт, а это ўжо паказчык таго, што яны ўбачылі яе бесперспектыўнасць. Потым была змененая фармулёўка, было зменена абвінавачванне, з падрыхтоўкі масавых беспарадкаў перайшло ўсё да нібыта организации такого военного формования. До речі, это першыню был ужиты этот артикул у Беларуси, и так до суду справа не дошла. Летом увогуле все обмежавалось некалькими формальными допытами. У конце лета зменили следчых. То есть выразна улада, следчий комитет, те, кто им кіруе, робили все, как бы эту справу поступово, так сказать, зменшить, стишить и улику закрыть. Что мы убачили у концы восені. Причем это адбылося еще так демонстрацыйна напердадні этой сессии парламентской ассамблеи АБСЭ, калі уже все чакали, что вось-вось, что будзе, ці поедет туда Лукашенко, ці не поедет. Вот вам, калі ласка, такі адказ захаду, что мы выканали ваши патрабаванні. То бок это инструмент, які выкарыстаны аднаразова і забыты. Я не выключаю, што такія справы, як Белага легіёну, будуць яшчэ перыядычна ўзнікаць у Беларусі напердадні нейкіх такіх масавых палітычных важных падзеяў, як то выбары, ці нейкія хвалі пратэстаў, ці нешта іншае. Улада гэтым інструментам будзе актыўна карыстацца і далей. Ось Олег кажа пра інструмент, якім актыўна і шмат гадоў уже карыстаецца беларуская ўлада. Але чаму, Юра, як вы мяркуеце, менавіта спынілі гэтую справу, не прыпынілі, не пакаралі умоўна фігурантаў справы, як вельмі часта было ў гісторыі палітычных рэпрэсій Беларусі, як было не так давно з Эдуардам Пальчысам, напрыклад. Як вы мяркуеце, Юра? Я лічу, што ўсё ж такі гэта жэст на адрас захаду. Магчыма, это некая такая кампенсацыя ці тлумачэнне, назовем яго так, на непрыезд Александра Лукашэнкі ў Брюссель на саміт усходняга партнерства. Што, маўляў, паехаць не магу, але добрую справу зрабіць магу. Это может быть як прямое рашэнне кіраўніка дзяржавы, гэтак і вынік змагання нейкіх групаў яго атачэння, якія адны выступаюць за одно, другие за другое. Потому что вы абсолютно маеце рацыю ў тым, што раней таксама часам спускалі нейкія справы на тармазах. Але спускалі як? Прысуджалі да таго тэрміну, які чалавек правёў пад следствам. Ці давалі умоўнае, як Пальчысу. А
тут, в прынцыпе, так як-ніяк твар тых людзей, якія эту справу распачыналі, твар тых людзей, якія надзьмувалі прапагандысцкія шокі, там, як это было, там, чорныя цені белага легіёну, вось, і дзе, ребята, так сказать, вы все зараз, вот там. Вот. Але, ну, вот улады, вышэйшая ўлада, відаць, полічыла, што, ну, нічога, ребята, і без твару пожывеце, і утрёцесь. Вот. Так што, вот, мне здаецца, што ёсць это даволі магчымасць важная... распачаць новую справу, у тым ліку і ў дачыненні да тых же самых... Справу чорнай кагорты завтра могут пачаць, так сказать, запросто. В этом сэнсе, тое, што справа белага легіёну была скасаваная, это не паказнік таго, што зараз з падобных справ не будзе ўвогуле. Сергей, давайте згадаем пачатак 90-х гадоў. Вы былі дэпутатам Верховного Совету 12-го склікання, і вы былі якраз сакратаром камісіі ў справах СМІ і правоў чалавека. Напэўна, у Палаце прадстаўнікоў таксама ёсць такая камісія. Я дакладна не ведаю, бо дзейнасць Палаты прадстаўнікоў так шырока не асвятляецца і так шырока не заўважная, як калісьці дзейнасць Верховного Совету Беларусі 12-го склікання. Ну і тады, я памятаю, тыя гады даволі часта наракалі пра тое, што, ну, улады парушаюць правы чалавека, ціснуць, заціскаюць дэмакратыю. Вось, наколькі справядлівыя былі гэтыя нараканні, і калі іх параўнаць з цяперашняй сітуацыяй? Ну, я хочу сказать, что комиссия была створена однодушно, ни у кого не было пярэчанняў, ни у БНФ, ни у коммунистов, скажем, за мяне, як секретаря комиссии, голосовали одноголосно, и голосовал першы сектор ЦК Компартии Беларуси Соколов, и Лукашенко голосовал, и то же самое за іншых кіраўнікоў камісіі. Мне даводзілася рабіць тады закон аб свабодзе веравызнанняў. Ну, пра гэта зараз не прыгадваюць, але вось гэта быў закон больш дэмакратычны, чым той, які быў прыняты пазней. Прычым была такая даволі дзіўная сітуацыя. Быў кіраўніком рабочай групы, у мяне ў групе быў дэпутат Вахрамеев, які в міру Вахрамеев, а сам митрополит Филарет. И, так сказать, вот мне было 28 гадоў, а, ну, тым не менш, это для меня, скажем, было вельмі карысны такі опыт, і я вынес вельмі добрае ўражанне ад яго свяцейшаства. Як ад члена камісіі і у тым ліку ад парламентарыя. І другое, што я памятаю рабіў, упершыню тады это было, я ездзіў па турмах. Вот такое, каб дэпутаты ездзілі па турмах, такога не было. І цікава, што потым, пра шмат гадоў, зусім недавно... Ну і пра палітвязняў тады не казалі. Дмітрий Бандаренко прыгадаў в нейкім інтэрв'ю, што вот да гэтага часу там кажуць у турмах, што вот прыязджалі дэпутаты апазіцыі БНФ, так сказаць, ну, сапраўды, неяк палепшыць умовы нам тады удалося. Але вось я тут прыгадаю одну фразу, якую Юра Дракахруст прыдумаў калісьці, як матэматык, як палітолог, што галоўнае не тэкст, а кантэкст. Вось, ведаеце, Ганна, былі настроі грамадства іншыя. Ну, маленькі прыклад. Годзе 89-м была прынята такая пастанова прэзідыума Верховнага Савета БССР пра масавыя шэсці выкарыстанне незарэгістраванай сімволікі. Меўся на ўвазе тады чырвона-белы сцяг. Па ёй, здаецца, былі асуджаны, ці спроба была прыцягнуць да суду толькі 2 чалавека. Пазняк і Хадыка за чарнобыльскі шлях. Здаецца, толькі 2. Фармальна гэта пастанова не была ніколі скасавана, але вот тады спроба прыцягнуць лідараў БНФ атрымала такі рэзананс у грамадстве, што хаця яе не скасоўвалі гэтую пастанову, яна ўжо больш ніколі не прымянялася. Свабодна гэта ўсё рабілася. І калі параўноўваць вот той час настроі грамадства і параўноўваць, скажем, то, што было пазней, там, скажем, праз 6 гадоў збіццё дэпутатаў таго ж пазняка ў парламенце ўжо не выклікала ніякага розгаласа. Разумееце? Мы да параўнанняў, яшчэ давайте вернемся. Добра. Дык вось я лічу, што якраз 91-й, асабліва з падзеннем кампартыі, з набыццём незалежнасці, 91-й, 92-й, 93-й гады, ну, тады правы чалавека выконваліся. Але, зноў жа, паколькі вы мяне прыгадалі, я скажу, што я пайшоў в адстаўку сакратара камісіі ў 92-м годзе якраз у знак пратэста за тое, што Верховны Савет не прыняў рашэнне аб рэферэндуме, за які падпісалася амаль 500 000 грамадзянаў. Бо базіснае права
абіраць уладу было ўсё ж таки парушана. Але вось у пэўных іншых момантаў, да, яны выконваліся, правы чалавека значна лепш, чым яны выконваюцца цяпер. Ну, давайте вернемся ў 2017 год. Ці адбываецца ў Беларусі лібералізацыя? На гэтае пытанне вельмі па-рознаму адказваюць сустарчыня кампаніі «Гавары праўду» Андрэй Дзмітрыяў і былы палітвязень, былы кандыдат на прэзідэнта Мікола Статкевіч. Спачатку давайте паслухаем меркаванне Андрэя Дзмітрыева. Безумоўна, найперш, калі мы кажам пра эканамічную лібералізацыю, я б сказаў, ёсць спроба лібералізацыі, але яна сёння вельмі павольная. І яна адстае, нашмат адстае ад хуткасці запашвання тых праблемаў у эканомікі, якія ёсць. І ад той патрэбы, якая сёння ёсць і ў грамадства, і ў шырэйшым сэнсе, і ў бізнес канкрэтна. Яшчэ сёння адна вялікая праблема. Мы бачым, в прынцыпе, неблагія дакументы, якія прымаюцца на цэнтральным узроўні. Гэта і дэкрэты, якія зараз адзін за адным прыняліся, напрыклад, і ўказ о самазанятасці, і мы шмат працавалі, каб ён быў прыняты, і вельмі рады, што ён прыняты. Але мы бачым, што ёсць добрыя дакументы ў цэнтры, але ў рэгіёнах гэта не спрацоўвае, бо яны працуюць па-старому. І вось тое, што сёння «Гавары праўду» будзе рабіць, і праз мясцовыя выбары, і праз сваю паўсядзённую працу, гэта все ж таки рабіць так, каб тыя законы, якія прымаюцца, яны выконваліся там на месцах, і каб людзі адчулі больш эканамічных магчымасцяў для сябе, магчымасці зарабіць, магчымасці, неяк уладкавацца. І таксама вельмі важна, каб улада зараз займалася не толькі законамі, звязанымі з тым, як зарабіць, але все ж таки і тым, што патрэбнасць Беларусі сёння сацыяльная абарона, бо гэтага вельмі не стае. Калі чалавек губляе працу, ён проста становіцца нікім і нічым, і яго няма ніякай абароны. І гэта мы таксама павінны мяняць, бо калі мы хочам сур'ёзных рэформаў, людзі павінны адчуваць сябе абароненымі, інакш яны самі вернуць усё назад. Мяркуе Андрэй Дзмітрыяў, а зараз меркаванне былога кандыдата на прэзідэнта Міколы Статкевіча. Ёсць абяцанкі-цацанкі, якія еўрапейскім чыноўнікам і заходнім палітыкам у радасць. Насамрэч ідзе пагаршэнне сітуацыі з выбарамі. У 2015 годзе выбары былі найгоршымі, найменш дэмакратычнымі з усіх прэзідэнцкіх. Не было апазіцыйнага кандыдата, толькі фэйкавыя, спецыяльна адмыслова прызначаныя. Гэта прызначылі. Адсутнасць пратэстаў прызналі еўрапейскія палітыкі станоўчым крокам, хаця пратэстаў не было, бо не было кандыдата, не было за каго. Далей вулічныя акцыі. Вот лібералізацыя. Это за гэты год протаколы, судовыя рашэнні, павесткі і так далей. На мяне з жонкай, на двух, пачынаючы з сакавіка этого года. Прычым, я хочу сказаць, што гэтыя акцыі ў свеце нідзе, яны б не патрабавалі ніякіх там недазволаў, нічога, таму што яны не парушаюць нават руху грамадскага транспарта. Яны толькі на тратуарах, на этом пераходзяць вуліцу толькі на зелёнае святло. Дзе гэта? Дзе там лібералізацыя? Аб'явілі пад лібералізацыяй змены ў закон аб масавых акцыях, але насамрэч там пагаршэнне ідзе, і ўжо пачалі прымяняць, уже барысаўскія новасці уже штрафавалі за закон, які яшчэ не прыняты. Ну і нават тое, што адбываецца зараз у адміністрацыйных турмах, я не кажу пра новых палітвязняў, пра справу Белага легіёна, але такога ніколі не было, калі спрабуюць заразіць заразнай хваробай, забіраюць у хворых людзей лекі, каб яны там памерлі. Это ідзе закручванне гаек. Але дурням радасць, хто хоча напалох ад страха вялікага ўбачыць гэту лібералізацыю, ён убачыць. Ну так мяркуе былы палітвязень Мікола Статкевіч. Апісанне сітуацыі з правамі чалавека сёлета вымагае такіх лагічных ланцужкоў. Так, але, напрыклад, людзей за ўдзел у масавых акцыях не саджаюць, але штрафуюць на велізарныя сумы. СМІ не атрымліваюць каскадаў папярэджванняў, але за год штрафамі былі пакараны 85 беларускіх журналістаў, большасць з іх за супрацу з тэлеканалам «Белсат». Сёлета зарэгістраваная кампанія «Гавары праўду», але шмат гадоў адмаўляюць у рэгістрацыі беларускай хрысціянскай дэмакратыі, ну і гэтак далей. Олег Груздзіловіч, калі б палічыць все гэтыя так, але разам, то які баланс атрымліваецца все ж, станоўчы ці адмоўны? Ганна, ну вы зараз сказалі пра такія базавыя рэчы, да, то сапраўды можна пагадзіцца з праваабаронцамі, якія кажуць, што да лепшага сітуацыя, в прынцыпе, пакуль марудна мяняецца.
застаецца на такой дрэннай з правамі чалавека. Но все ж таки можна назіраць пэўныя зрухи да лепшага. Вот тое, што, конечно, кажа Миколай Статкевич про абяцанкі цацанкі, ну так, это ёсць, што не даюць сабрацца, там штрафуюць і так далей. Але пры гэтым, ну, я вот некалькі разоў вёў рэпартажы ад дому Миколая Статкевича, калі ён збіраўся на гэтай акцыі, і все ж таки ему дазвалялі приехать на Костычинскую площадь, не спынялі его там каля дому, не хапалі ў варанок і не зацягвалі на акрэсліна адразу. Вось. Іншая рэч, што калі на плошчы збіралася разам з ім там 100-200 чалавек, не больш, то вось такая рэакцыя была далей, што потым всех штрафуюць, но дазваляюць выхадзіць. Калі б сабралася 5000, можна рэакцыя была бы іншая. Но в целом либерализация какая-то такая вонковая есть. И вот я, например, бачу ее, ну, хотя вот то, что вот была в этом году введена эта система безвиз, так званый, да, коли вот по подликах крыніцаў афіцыйных нават каля 50 000 замежнікаў прыехалі ў Беларусь. І гэта все ж таки, ну, значна паўплывала на сітуацыю внутры краіны, бо людзі, ўлада, чыноўнікі з улады, яны мусяць арыентавацца на гэтых людзей. Вот мы калі ў чэрвені вялі рэпартажы з Кастрычынскай плошчы, а побач якраз недалёка ад гэтага месца праходзіла эта парламенцкая асамблея АБС, і было бачна, што міліцыі ўвогуле няма на плошчы, да, ніхто не замінае, никому приходить, там, митинговать, нечто выказываться. Это же было явно такая совесть поміж одним и другим. Так, и то, что вот в конце года этого француза за патрон не покарали, а оправдали в суде, это так само прикмета того, что улады мусят лечиться с тем, что они вот зараз крыху либерализуются на как бы замову з захадам, яны пэўныя прыкметы мусяць захоўваць. І я думаю, што эта справа, якая зараз пачалася супраць аднаго з актывістаў Белого легіёну Александра Белявскага пра патрон, яна таксама закончыцца нічым, бо ну, уже пасля французскай справы немагчыма караць чалавека за тое, што яго знайшлі адзін патрон. То есть тут улады інерцыйна как-то мусяць выкарыстоўваць пэўныя крокі да далейшай лібералізацыі. Але, паўтаруся, і любы парабаронца это падкрэсліць, што сістэмных зменаў не адбылося, сапраўды базавыя свабоды беларусаў як не выконваліся, так і раней і цяпер не выконваюцца, но толькі імітацыя нейкай лібералізацыі адбываецца ў той жа выбарчай сферы. Вот праваабаронцы зараз, які назіраюць за падрыхтоўкай да мясцовых выбараў, кажуць, што на камісіі ім дазваляюць прыходзіць і адсочваць працэс выбараў, але выбары ўсё роўна праходзяць по старому сценару, где в основном перамагаюць прадстаўнікі ўлады, где прадстаўнікоў дэмакратычных партыяў увогуле амаль няма. Ну, вось я якраз хацела вот эту тэму працягнуць мясцовымі выбарамі. Вось цяпер пачынаецца эта кампанія мясцовых выбараў. Но ці можна казаць пра тое, што хаця б штосьці вось у гэтай выбарчай кампаніі адбудзецца не так у папярэдняй? Ці ёсць хаця б нейкія станоўчыя зрухі, станоўчыя змены? Ну, пра склад камісіі там Олег ужо кажа. Але ці можна заўважыць хаця б якія змены? Вот Олег пералічыў вельмі шмат пунктаў, па якім можна казаць хаця б пра якую лібералізацыю, а вот на ў выбарах. Ну, я тут згодны з Олегам, што у якраз выбарчай сферы, прынамсі, пакуль не назіраецца нейкіх істотных зрухаў. Я тут могу працытаваць спадарню Ярмошыну, якая сказала такую двухсэнсоўную фразу. Она сказала, что ну вот наколькі мы ведаем, як бы каких-то брудных тэхналогій не будзе выкарыстана в этих выбарах, і ввогуле выбары пройдуць стэрильна. Ну, яна, магчыма, мела на ўвазе, што сапраўды бруду не будзе, але это слово вельмі двухсэнсоўнае. Ну, так. І вот з гэтага як бы можна зрабіць нейкі прагноз, і тое, пра што Олег сказаў, што ўжо пачынаецца фармаванне тэрытарыяльных камісіяў, і там таксама все стэрильна, там толькі правільныя людзі. Вот. Але в этом сэнсе, ведаеце, з гэтага, у прынцыпе, не вынікае, што ўлада не можа, скажем так, прапусціць, а можа нават
город и призначить каких-то як бы своих оппонентов. Ну, я маю на увазе вот досвед выборов в Палату представников, як, скажем, Канапацкая и Анисим туды трапили. Вось. Так что это магчыма, хотя в принципе, калі говорить про, ну, як бы падыход улады, то ён такі. Там можно дозволить людям ходить по улицам, митинговать, можно дозволить там СМИ крышечку, так сказать, пошуметь, але улада это будет апошний, так бы мовить, форпост, который будет здадзены. Дякую, Юрий. Сергей, вот я зноў хотела згадаць 90-е гады. Тады некаторым здавалася, і пра гэта гаварылі, што вот у России, у параўнанні з Беларусю, больш дэмакратыі, больш лібералізацыі. Ці справядліва гэта было тады, і ці справядліва гэта цяпер? Ну, я вот заўсёды кажу, што давайте мы будзем неяк адрозніваць пачатак 90-х гадоў і другую палову 90-х гадоў. Это абсолютно розныя часы. І для Беларусі, і ўвогуле, і для России таксама. Калі параўноўваць Беларусь з Россией, ну, скажем, на пачатку 90-х гадоў, калі ў Беларусі была адносная дэмакратыя, а ў России таксама была адносная дэмакратыя, у нас быў Шушкевич-Кебіч, там быў Ельцин. Вот я думаю, што ўсё ж такі ў Беларусі было больш, лепш. У тым плане, што, ну, ментальнасць беларусаў больш еўрапейская. Может быть, белорусы больше спокойнейшие, так само не такая строкатая, скажем, национальная карта, география, национальная география. Скажем, у нас не было такого разгула криминалу, у полном сенсе разгула криминалу, як он был, не обмежаванага, причем, як он был в России. Я не кажу, что его не было, але такого не было. Калі говорить про... другая полова 90-х. Другая полова, вот, калі говорить про... І зараз, калі говорить про свободу, наприклад, преси, вот закранали тему журналістів, я пригадаю один такий момент. Успаміни Бориса Немцова, який одночі був запрошений до Єльцина, коли Єльцин був президентом, уключили на телебачення, і там йшла нейка передача, де хтось із ведучих просто чехвостив у хвости, у гриву Єльцина. І ось Немцов пише: Єльцин, президент Росії, ядерна держава, всемогутна. Сидел, глядел и набрынался кровью. Просто он то белел, то червонел. И Немцов пишет, мне сдавался, ну, зараз снимет трубку, скажет, заборонить этот канал, телеканал, ясно, его забронили. Скончилась программа, Ельцин выключил телевизор, посидел, и потом кажет Немцову, ну ладно, пошли пить чай. Вот такое уявить скажем, з Лукашенком абсолютно немагчыма. І, канешне, тады гэта было так. Сёння мне здаецца, што сітуацыі прыблізна роўныя, хотя вот як это не парадоксальна, может быть, відаць, многія са мной не пагадзяцца, але як не парадоксальна, ситуация, скажем, со свободой прессы у Беларусі, ну, я не скажу, что она крыху лепшая, скажу, менш горшая. Например, у киосках есть народная воля, там наша Нива. Так у России незалежных газет, як таковых, практично нема. Ну, здаецца, есть адносна незалежная новая газета. Ну, там, здаецца, все уже схоплено вот, гэтай улады КГБ. Давайте перенесемся теперь на вулицы Менску. Наколькі у Беларусі выконваюцца правы чалавека? С таким пытанием журналисты «Свободы» звярнуліся да людей на менскіх вуліцах. Давайте послухаем. Учитывая, что я веду этот предмет в университете, вот так и не буду говорить, каком, мне кажется, не очень хорошо. Почему? По-моему, очевидно. Система законодательная и судебная не очень хорошо. Нет разделения властей, вот почему. Мне кажется, Белоруссия самая лучшая страна в мире. Да, это мое мнение. И тут соблюдаются права человека? Ну, в других местах уже, я считаю. Ну, вряд ли выконываются. А чему? Ну, даже если взять вот этот декрет о тунеядстве, как президент может такое говорить, когда, допустим, он не вправе изменять закон, ну, правильно, которые уже прописаны? Есть ситуации, в которых не выконываются. Разные ситуации есть. Вы знаете, меня никто не обижал никогда, так что я считаю, что все выполняется. Я считаю себя довольно свободным человеком. Вот. Как у кого как, но не знаю. В мою сторону не нарушались. Смотря с чем сравнивать. Есть страны, где о них и слыхом не слыхивали.
а есть страны, по сравнению с которыми мы просто третий мир. Думаю, что среднестатистический человек не ощущает своей правовой незащищенности. Правовую незащищенность в первую очередь ощущают те энтузиасты, которые пытаются что-то изменить. Инициатива в нашей стране наказуема. Что касаемо вот последней статьи, читая про Министерство образования, да, что они реформы всякие вводят. Вот для кого-то это нарушение прав, например, права учителей, да, то, что их заставляют заниматься не своей работой. То есть они должны заниматься учениками и учебным процессом, а им надо там красить, выходить на хоккей и так далее. С точки зрения юридического вроде все хорошо соблюдается, с точки зрения какого-то морального где-то нарушаются. Причем нарушается не именно государством, а нарушается другими людьми. Это питание для вельми великой размовы. У таким коротким формате я вам отказать не могу. Але что действия не виконываются, это для меня зразумело. Ну, відавочныя рэчы кажуць людзі пра тое, як выконваюцца правы чалавека ў Беларусі. Ну вот, калі мы згадваем сённяшні год, асноўныя падзеі яго, то хіба не найбольш значнымі падзеямі сталі пратэсты супраць дэкрэту аб дармаедах у лютым-сакавіку і рэакцыя грамадства на гібель у печах салдата Александра Коржыча. Олег Раздзіловіч, ці можна сказаць, што вось цягам гэтага году людзі сталі больш востра рэагаваць на несправядлівасць, на парушэнне іх правоў? Вы былі на гэтых акциях протесту. Вот вы ездили у войсковую частку пасля гибели Коржыча. Вот ці можна все ж казаць про такую тенденцию, что на пачатку году протестовали вельмі активно, а теперь не протестуюць, але прынамсі протестуюць ужо інакш, не на вуліцах? Ну, я згодны з гэтым, але я б сказал, што яна ўжо назіраецца не першы год, яшчэ і мінулы год, калі пачыналіся гэтыя акцыі пратэста супраць дэкрэта аб дармаедах, яно тады назіралася таксама. Людзі тады нават вспышка была гэтых пратэстаў. Вось у гэтым годзе она пачала сыходзіць. Тут улада вінавата, ну не то, што вінавата, улада шмат зрабіла, каб гэтыя пратэсты сцішыць, бо пачаліся такія і кропкавыя рэпрэсіі супраць удзельнікаў гэтых пратэстаў, як прыкладам у Пінску ці Маладзечная, таксама там быў. Вось адначасова пачалі нешта рабіць, тыя грамадскія прыёмныя запрацавалі. Памятаеце, Качанова прыязджала, значит, Ужодзіна асабіста вела прыёмы. То есть улада на месцах пачала рабіць нешта з гэтымі беспрацоўнымі, з дармаедамі. Вось, і у ліку это дапамагло сцішыць гэтыя пратэсты. Але я б сказал так, што беларусы все больш пачалі ўсё ж такі салідарызавацца вакол нейкай сваёй асабістай праблемы. Вот стоит узнікнуць нейкай праблеме, где-то там у нейкім месцы ці ў нейкай галіне, вось як недавно узнікла наконт гэтых зменаў з адукацыі, да, з гімназіямі, з часам пачатку заняткаў, адразу, значит, вось узнікае нейкі ўсплеск і некая актыўнасць. Вось. І мне здаецца, што это вот прыкмета такая. Все ж таки сапраўды сацыяльныя праблемы ўсё больш людзей турбуюць, праблемы гэтыя прымушаюць іх шукаць нейкіх адзінадумцаў, нейкай падтрымкі, і гэта добры такі резерв для таких і палітычных зменаў. Нездарма, дарэчы, у тым годзе узнікла крымінальная справа супраць кіраўнікоў гэтых незалежных прафсаюзаў Федыніча і Комліка, бо улады ўбачылі, што за гэты час гэты прафсаюзы набываюць некую моц, і людзі, расчараваныя ў тым, што іхныя праблемы сацыяльныя не вырашаюцца на нейкім афіцыйным узроўні, ідуць да гэтых незалежных актывістаў і пачынаюць аб'ядноўвацца і змагацца. І вось таму ўзнікла гэтая справа пра рэпрэсіях, дарэчы, якая дагэтуль не вырашана. То бок такую праблему, такую тэндэнцыю ў грамадстве я назіраю, што людзі пачынаюць больш актыўна аб'ядноўвацца і змагацца. Пакуль не на такім агульнанацыянальным узроўні, а ў нейкіх сваіх галінах. Дякую, Олег. Іншых, так. Дякую. Сергей, я про такую рэч вас хацела вельмі істотна запытацца, хто все ж уплывае на тое, што ўлады ідуць на пэўныя крокі ў лібералізацыю, дэмакратызацыю
дэмабілізацыі. Ці гэта робіцца пад ціскам захаду, ці дзеля таго, каб проста быць у лепшых стасунках з захадам, ці у якой ступені ўплывае на гэта стасункі з захадам, у якой ступені беларускае грамадства менавіта? Ганна, я думаю, што прапорцыя прыблізна 9 да 1 на карысць уплыву захаду. Нельга сказаць, каб, скажем, грамадства цалкам ігнаравалася ўладай. Не, Олег Груздзіловіч казаў пра пэўныя пратэсты, пра пэўную самаарганізацыю, але вось я ў гэтым годзе двойчы быў у Віцебску, не ў Мінску якраз, а ў Віцебску. Я буду говорыць пра правінцыю, пра рэгіёны, да? Бо Мінск все ж таки это дыаметральна іншая сітуацыя. Не, грамадства цалкам, у правінцыі цалкам падкантрольнае ўладам, яно не арганізаванае, многія людзі змірыліся, многія разуверыліся. У прынцыпе, я думаю, што ўлада можа так ігнараваць. А вось захад, да. І рэакцыя захада, яна, я не буду пералічваць все гэтыя, так сказаць, праекты, якія зараз існуюць, але вот тыя змены, якія адбываюцца, я думаю, адбываюцца пад удзелам захаду. Пра змены, якія адбываюцца ў грамадстве. Многія СМІ заўважылі такую тэндэнцыю, што цікавасць аўдыторыі найбольшая цяпер не да палітычных розных акцый, не да дзейнасці палітычных партый апазіцыі, а менавіта да канкрэтных чалавечых гісторый, трагедый, да нейкіх сацыяльных з'яваў. З чым вы гэта развязваеце? Ведаеце, акрамя ўсяго іншага, я бы назваў это пераасэнсаваннем палітыкі. Разумение того, что политики. Потому что у нас было шмат гадоў, так сказать, политика, это выйти на площадь, потребовать демократы, потребовать дало Лукашенку, там, объединение с Европой, скажем. Это называлось политикой. Хотя, насамрэч, это как бы перформанс, это просто самовыражение. А политика, по сутности, это представительство массовых интересов, представительство групповых интересов. И в этом сенсе, я бы сказал, такие вонкаво неполитичные протесты антидармоедов, якія были у зиму и у весну, вот это и есть политика, на мой погляд. И я думаю, что и люди это так воспринимают. Там, где есть массовые интересы, там, где есть интересы не только активистов, не только тех, кто на трибуне, а іншых. Вот это и есть политика. Свабода працуе ў інтэрнэце, робіць тэлеперадачы, праводзіць конкурсы, здымае відэо і, канешне, выдае кнігі. Нельга быць беларусам, жыць у Празе, не выдаваць кнігі. Так мы фармулюем спадчыну Францыска Скарыны праз 500 гадоў пасля яго подзвігу. Напісанае застанецца. Бібліятэка Свабоды працягвае расці. І сёння пра кнігу «Алексіевіч на свабодзе». Тот момент, когда все распадалось, я смотрела, это было такое интеллектуальное удовольствие. Нас ждут долгие годы общества, сейчас умнее власти. З ёй і пра яе. Вось так можна сказаць пра інтэрв'ю і рэпартажы журналістаў «Свабоды» за апошнія 2 дзесяцігоддзі, прысвечаныя Святлане Алексіевіч. Лепшай кнігі пра нобелеўскі шлях Святланы няма. Мы ведаем, што Алексіевіч працуе над словам вельмі доўга, працуе над тэкстамі вельмі пільна, і кожны герой яе мае непаўторную мову, мае непаўторны вобраз. А ў гэтай кнізе мы чуем саму Святлану Алексіевіч, чуем яе неадрэдагаваную, чуем яе першую рэакцыю на самыя актуальныя падзеі, на самыя важныя падзеі, якія адбываліся ў Беларусі цягам дзесяцігоддзяў. У гэтым каштоўнасць гэтай кнігі. Единственное, что я могла и хотела бы, и надеюсь, что литература это может, убедить людей, что на вещи надо смотреть шире. Найперш, напэўна, это адзіная кніга ў свеце, якая была спачатку выдадзеная ў адным асобніку спецыяльна для аўтаркі. А потым яна разышлася вельмі шырокім накладам і на розных мовах, па-беларуску, па-расейску, па-ангельску. Калі мы ўжо падрыхтавалі не толькі тэкст, але і макет, яна напісала, ведаеце, гэта было сказана і 10-20 гадоў назад, не хачу, каб гэтая кніжка выходзіла. Мы зрабілі кніжку ў адным асобніку і праз знаёмага чалавека перадалі ёй у самалёт, які браў курс на Стокгольм, дзе яна атрымлівала Нобелевскую прэмію. Святлана перагартала гэтую кніжку, прачытала і напісала, ведаеце, што я не мела рацыі, я памылілася. Хай будзе кніжка. Светлана Алексіевіч.
У сённяшнім дні і ў будучым і назаўсёды Беларусь мае сваю нобелеўскую лаўрэатку, якая, дарэчы, у дзень свайго трыумфу прыгадала і Васіля Быкова, і Алеся Адамовіча, а таксама і тое, што яе прадзед вучыўся разам з Якубам Коласам. Дзякуй табе, што ты паслухала мяне і панясеш маю больку людзям. У нобелевскай лекцыі Алексеевич назвала сябе чалавекам-вухам. Чытачы гэтай кнігі пабачаць, што не ў меншай ступені яна чалавек-голас. Голас глыбокі, жывы, парты, нязгодны, жорсткі, балючы, іншы, верны толькі сабе і свайму таленту. Голас сусветнага дыяпазону і нобелевскай клясы. Наш голас. Книга Светланы Алексеевич на свободе доступная праз наш сайт свобода.орг. Международный день правоў чалавека 10 снежня ў Беларусі не свята. Фармальна няма такога дня ў календары. І парушэнні правоў чалавека ў Беларусі працягваюцца. Але працягваецца і барацьба за гэтай правы. Барацьба, якая некалі прывядзе да перамогі. Такі кантэкст тых падзеяў, пра якія мы разам з Сергеем Навумчыкам, Юрыем Дракахрустам і Олегам Груздзіловічам думалі, спрачаліся, шукалі адказы разам.